І будемо зараз більш детально говорити про ось такі заяви Білорусі із Сергієм Бульбою. До нас доєднується засновник білоруського Білого легіону. Я вас вітаю, пане Сергію. День добрий, вітаю. По-перше, хочу, щоб ви прокоментували ось ці заяви з боку Білорусі і що в них криється безпосередньо. Ну, по-перше, все це інформаційно-психологічна операція. Одержана тим самим генералом Вольфовичем, який не посоромився розказувати публічно для всіх журналістів, що от при розміщенні тактичної ядерної зброї на Білорусі, быццам бы, вот он подкреслил, что вы не блытаете, Владимир Владимирович имеет свою красную кнопку, а Александр Григорович имеет свою красную кнопочку. То бок, ну, мы з вами розуміємо, що це суцільна хлусня, і коли генерал доходить до такого уровня, ну, то і ставлення до цього генерала відповідне. Основне, за що вони зараз зачепилися, глядіться, один з дронів, який йшов, видать, туди, кудись на Пітер, на Усть-Лугу, один з українських дронів, він був, скажімо так, його на траєкторії рибом була трохи підбита, і він через територію Литви перелетів аж до Білорусі. Вот за это белорусские улады выкликали там амбассадора, там предъявили Литве, як бы так, претензию, что это вы тут допускаете, что ваши и не ваши дроны тут залетают на нашу территорию. Але ж белорусы, глядите, ну тут я маю на увазі белорусы, лукашенковских белорусов, да, прошу не блытать, да, з остатніми. А яны что роблять? От періодично, літерально тиждень тому, один з дронів, які, ну, от мене попередили сябри українські, каже, глядzi, от російські шахеди, ціла зграя, йшли на Чернігів, а потім один розгортується, обминає Чернігів і через Чорнобильську зону йде на Білорусь. Ну, слухайте, як би так випадково, не випадково, тим не менш, білоруси не стали його збивати. Яны яго суправаджалі аж до самой Літвы, да. І перадалі Літве, сказали, вот, вось вам падаруначак, да. Чаму яны яго не збілі, чаму яны не адпрацавалі яго? То бок, зноўку такі ўзнікае ўражанне, што это ўзгоднена робіцца з Масквой, з Расіяй. Яны адмыслова запусцілі яго на тэрыторыю Літвы, каб вывучаць, дзе ў іх знаходзяцца радыёлакацыйныя станцыі, якія змушаныя выходзіць якраз на баявую работу, то бок апраменьванне, калі яны найбольш лёгка вызначаюцца іхнія местапалажэнні. А узгадаем, калі на Польшчу яны запусцілі зграю з 20 гэтых шахедаў. Памятаеце, да, было колькі месяцаў таму. А зараз на Літву вот яны тое ж самае зрабілі толькі адзін, і вы бачыце, наколькі, ну, буду шчырым, як бы так історычна улады Літвы аднесліся. Я просто маю багата сяброў, знаёмых, якія літоўцы, якія жывуць там, то яны вельмі абураныя, кажу, што і прэзідэнт, і кіраўніцтва ўсё схавалі ад аднога дрона, там это іх павезлі ў бомбасховішча, а дзяцей у школе просто завялі ў спортзал, усіх пашыфтавалі, пастроілі і што далей, ну. Так вот я і дзіўлюся, ведаеце, вот тут вот якраз крыецца тое, што калі Расія раптам захоча пайсці на Прыбалтыку, на Літву з Латвіяй, то ёй не трэба нават уводзіць сваіх ніякіх зялёных чалавечкаў. Калі ад аднога дрона такая істэрыка, то што ж будзе, вот калі, як на Кіїв запускаюць сотнямі, да? Таму я здзіўляюся, конечно, украінцы малайцы ў гэтым плане, абсолютно. Пане Сергію, в контексті ось цих дронових небезпек ми розуміємо, що Білорусь, Лукашенківська Білорусь робить багато заяв і велика кількість з них є пропагандистськими, але чи можуть після заяв бути якісь дії і чи не може статися таке, що Лукашенко дозволить, наприклад, використовувати території Республіки Білорусь для того, щоб Російська Федерація звідти запускала свої безпілотники? Вы ведаеце, основа ідэалогіі, сённяшняй ідэалогіі Лукашэнкі, вот пасля пратэстаў 2020 года, яна менавіта на тым і выбудавана. Лукашенко падкрэслівае, што мы вот такія разумныя, мы не дапусцілі вайны, у нас як бы ў Украіне няма вайны, таму давайте цярпець Лукашэнку, як бы так іншых варыянтаў няма. І калі ў Беларусі з'явяцца 200-е і 300-е, то вот іхні асноўны наратыў дзяржаватворчы на сённяшні дзень, ён рассыпецца, таму Лукашенко крытычна не зацікаўлены.
Правокації могли бути, якби так, провокації, які могли утягнути Білорусь у війну, і вони могли бути здійснені і 3 роки тому. Я пам'ятаю, була оперативна інформація, що ті ж вагнерівці, коли вони ще дійничали під своїм стягом, то яны быццам бы вот здабывалі украінскую форму, і была такая версія, што яны зойдуць на беларускую тэрыторыю, спаляць там якую-небудзь чарговую хатыню, зваляць усё это на украінцаў. Ну але ж нічога, дзякаваць Богу, з гэтага не адбылося. І я вам скажу, што беларусы, вот ведаючы сітуацыю па сілавых структурах, ніхто ў вайну ўцягвацца не хоча, таму што ўсе разумеюць, ну, па-перш за ўсё, у беларусаў няма матывацыі, вот у чым сэнс, разумееце? І я думаю, што таму Пуцін якраз і не ўвёў беларускія войскі ў 22-м годзе, таму што ён меў сваю агентуру на ўсіх узроўнях усіх беларускіх сілавых структур, і ён бачыў, што тут ёсць такі нягласны кансэнсус пра тое, што беларусы крытычна не хочуць ваяваць, а там больш не хочуць ваяваць з Украінай. Але ж калі ў 22-м годзе, разумееце, можна было паставіць ззаду за чеченскія заградатрады, і то бок прымусіць беларусаў ісці, да, то зараз вот сённяшняй вайной з гэтымі дронамі, за ўсім, з этой келсонай, то якая? Тут ты заградатраду не паставіш уже. Таму, як бы так, тут трэба ці ідэалагічна, каб яны былі ўпэўненыя, што яны слушна робяць, ці як бы так агулам не кранаць, таму што інакш это будуць это. Падчас вайны з Гітлерам быў такі тэрмін, это палонныя румыны. Ну вот румыны, якіх загналі на фронт, якія не ведалі, што яны там робяць. Ну, от тое ж саме може бути з лукашенківськими білорусами, так. Зрозуміло, почули вас, пане Сергію. Спасибі, що доєдналися до нашого етеру. Пояснили, в принципі, ось ті загрози від такої інформаційної пропаганди, що лунають з боку Лукашенка і з боку його білоруського електорату, так, і прибічників. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Бульба, засновник Білоруського Білого легіону.